Матильда. Водобудовля. Шкода мне звяроў, што вымушаныя жыць толькі на сушы ці толькі ў вадзе. Земнаводным пашанцавала болей. Але найбольш пашанцавала мне, бо я жыву ажно ў трох стыхіях. У паветры, на зямле, у вадзе, паўсюль я дома. Ой, што гэта? Гляджу, куды мне можна паскардзіцца. Я бачу, як на беразе нейкі лайдак падае сігналы. На другім беразе стаіць яшчэ адзін. І не паверыце, голымі зубамі перакусіў дрэва, як трубачку з крэмам. Што гэта значыць? Высякаць дрэвы і забруджваць рэкі – гэта сёння супраць законна. Мы прызнаем толькі закон прыроды, які нам і прадпісвае гэта рабіць, шаноўныя. Бо мы бабры. Ды што вы? Я думала, вас ўжо даўно вынішчылі. Выбачайце, няўжо вы ўсю гэтую драўніну з'ясце? Дзе там дрэва, патрэбнае нам для будаўнічых работ? На нашы хаціны і плаціны. І запрасілі мяне ў свой замак на экскурсію. Звонку ён выглядаў, як гурба суча, а не архітэктурны помнік, але ўсярэдзіне было суха і ўтульна. Там мяне прывіталі маладыя бабрыхі з гурбай малых бабранятаў. У кладоўцы стаялі марынаваныя грыбы, яловыя парасткі ды іншыя прысмакі на зіму. Самавіта пабудавана гаспадарства. Малайцы! Але вашу плаціну вы зусім не выкарыстоўваеце. Я б на ёй размясціла электрастанцыю. Электрычнасць за вас памые бялізну, адпрасуе, згатуе. У вашых цёмных норах будзе светла, як у дзень. Вы зможаце чытаць і глядзець тэлевізар. Зімовая спячка – гэта перажытак. Дамоўлена! Парукаўся са мною майстар іхнага будатраду. Нясіце планы, мы пакуль тое-сёе падрыхтуем. Дрэвы. Чакайце, чакайце. Драўніна – гэта састарэлы матэрыял. Сёння будуюць толькі з папярэдня напружанага бетону. Што такое напружаны бетон? Ну, гэта такі бетон, які вы спачатку напружыце, а як усё будзе гатова, то адпружыце. За працу яны ўзяліся з нечуваным імпэтам. Але бетон пачалі мяшаць голымі лапкамі. Перакусіце, а я пакуль здабуду бетону мяшалку. Пакуль я вярнулася, мы ўжо мелі першы выпадак працоўнай траўмы. Урэшце мы падключылі да справы бетонамяшалку. Але бабры не мелі ніякага паняцця пра правілы бяспекі. Адзін з іх зараз жа туды ўваліўся. Прыйшлося выліць ужо намяшаны бетон у ручай. І што вы думаеце? Як на ліха бетонам заліло ўсе ўваходы ў іхны замак? Бабры пачалі панікаваць, бо не маглі трапіць у сярэдзіну, а бабрыхі, бо не маглі выйсці вонкі. Я рашуча пастанавіла. Падарвем бетон дынамітам. Я выбрала сярод іх самых спрытных падрыўнікоў, і яны заклалі ў бетон выбухоўку.
Дами, притуліться дітей, зараз вибухне. Видать, динаміту було зашмат. Усе змили у ручай. Улучно з грибними консервами і маринованими паростками. Такой беды! Ваша хибара все одно была бы что. Теперь мы можем все побудовать с нуля. Ни у яким разе, кричали бобры. Их бадерость кудысти зникла, а жонки позирали на меня, як богини помсты. Бобры кинулись на меня из усих боков. По земле утячи не было як, не кажучи уже про воду. Там их было, як собак нерезанных. Заставался только третий шлях, по поветру. Якое счастье, что я земноводно поветранная. У осень я пошла зернуть, як у их поспехи с працей. Усё там было, як и раней. С покинутой бетона мешалкой гуляли малые бобраняты. Зрабили з яе карусель. Видать, сдавали на ее экзамены по кружлянні. Переклад Макс Шчур. Текст читала Руся Шукюрова.